Будзе неймаверная, таму што ўсе беларусы неймаверныя. Прывітанне, сябры! Радая вас усіх тут бачыць. Ну што ж, я б хацела б начаць свой выступ з той песні, з народу. Гучала дагэтуль да мяне. Мы так з Сержуком не дамаўляліся адзін з адным і ўзялі адну і тую песню. А чаму? Чаму песня «Літо» насамрэч стала для нас такой роднай? Таму што ў прошлым годзе мы зрабілі такі гурт, як «Трыніці». Я, Сержук Доўгушаў і Іван Кірчук. І ўзялі гэтую нашу палескую песню «Літо», зрабілі яе вельмі прыгожа і знялі кліп. Калі вы не бачылі, паглядзіце ў мяне на YouTube-канале. Таму, насамрэч, аўтэнтычная палеская песня. І на палескай мове яна гучыць. Трагічная паралель, боль і кроў жніва нашых продкаў і кроў і генацыд жніўня 2020 года. Гэта песня, гэта частка нашага культурнага кода, прысвячэння нашым продкам. Палеская народная песня.
поспіло жито, житечко. Ой, літо, літо, новина. Поспіло жито, ярина. Дякую, сябри. Геній Станіслава Манюшкі. Гэта выдатны прыклад агульнай культурнай спадчыны беларусаў і палякаў. Нарадзіўся пад Мінскам, вучыўся у Мінску, доўга жыў і працаваў у Вільні і затым з'ехаў у Варшаву, дзе дасягнуў вялікіх поспехаў. Яго твор «Праснічка». Божья дзяўчаткі ля праснічак селі, тонкія ніткі цягнуцца скудзелі, вісне раценца, вісны барчэй, доўга тая любіць сведчыя даўжэй. З'ехаў нарачоны ў кралеве цвяцінай, развітаўся шчыра з каханай дзяўчынай, вісне раценца, вісны барчэй, доўга тая любіць сведчыя даўжэй. Весела прадзецца харошай дзяўчыне, 3 дні сумавала аб любым хлапчыне, вісне раценца, вісны барчэй, доўга тая любіць сведчыя даўжэй. Сеў тут іншы хлопец прыгожы, ах, вочы свецяцца ў дзяўчыны, ад шчасця зноў вочы, вісне раценца, рвецца нітка хвой. Залілася дзеўка чырваню густой. Дякую, дорогие. И я тебе тоже, дороженечки. Ну что ж, оперный театр у Беларусі, ведаеце, дзе нарадзіўся? У Нясвіжы, конечно, у палацы Радзівілаў. Але ладзіліся там не проста выступы, а сапраўды нараджалася музыка. Ды якая яшчэ прыгожая. Далей я хочу вам заспяваць на нашым канцэрце арыю Касі з оперы «Чужое багацце нікому не служыць» Яна Давіда Голланда. Шчыра веры льецца, панада там у пары, там шчасце, праўдзіць мары, а дзе прымуса абраза, у пары ходзяць разам, любові пчолка ў лед, потом абмінае кветку.
Дякую, дорогие. Пригожие у нас арии нараджались у Нясвіжськім палаці, не так ли? Крутые, я б навіть сказала. Ну що ж, а зараз є ще одна народ. Це розреченьку. Дякую, великий. А я тебе так само обожаю. Я обожаю всех вас, белорусы, потому что белорусы котики. Дякую, великий. Беларусь, нашая милавіца. Гэта цалкам адлюстроўвае адмысловая песня Леаніда Захлеўнага на вершы у Владзіміра Некляева. Милавіца. Усіл крыло
будуть звенеть сребра струн на гуслі, будзе ляцець понад полем гусел, будзе скрыніць піць вода живая, мара моя, маці моя Беларусь. Зоры глядяцца ў крыніцы, край мой, моя милавіца. Жыве Беларусь! Дякую, даражэнечкі, дякую. Дякую. Ну што ж, наступная песня таксама ўжо стала народнай. Купалінка. Песня, якую усе лічылі народнай, аднак яна ніколі такой не была. А ўлетку 20-го ўсё змянілася. Увесь беларускі народ спявае купалінку і ў горы, і ў радасці. Гэта наш, насамрэч, народны гімн. Купалінка.
дочка. Дякую, сябри. Дякую. Насамрэч, вельмі цяжка зараз спяваць купалінку, тому што хочацца заўсёды плакаць. Але ж трэба спяваць. Дякую, а я з вами. Я вас кахаю, даражэнечкі. Дякую вам вялікі. Дякую, што вы ёсць. Конечно, вернемся. Я ведаю. Таму я не саромеюся. Я вам пра гэта і кажу. Плачу, калі спяваю. Але ж хочу запросіць на сцэну Сержука Доўгушева. У нас для вас ёсць сюрприз. Заспяваем для вас купальскую песню. Так, Сержук, гэта купальская песня. Царкоўка. Вельмі прыгожая песня. Як у нас кажуть, голову. Не-не-не, з галавой яго ўсё добра. Голова на месте. Ай, на горе церковка, ай, на горе церковка, на церковці маковка, на церковці маковка. На маковці гнездечка, на маковці гнездечка, у гнязду яєчка, у гнездечку яєчка. На яєчку ластаўка, на яєчку ластаўка, яна сядзіць высока, яна сядзіць высока, што ёсць відзіць далёка, што ёсць відзіць далёка. То Полацку Дзеецца, што Полацку дзеецца, 9 мальцоў женяцца, 9 мальцоў женяцца, 10-ы вянчаецца, 10-ы вянчаецца, любоў на тым сканчаецца, любоў на тым сканчаецца.
оплески. Сержук Довгушев. Дякую вам. Ну що ж, а зараз ми вам заспіваємо Супервідому супервідому пісню, так. Ну, у мене співали там у вёсцы на українській мові, на полеській, можна так сказати. До речі, так, каб не було блытаніни, в фольклорі часом ті ж самі пісні повторяються, сапраўды. І, наприклад, в Україні можна знайти ті ж самі пісні, які співають у нас, і тут нема ділёжки. Тобто це для фольклора, для нашої традиції нема межаў просто. Ой, сивый конь бяжит, на ім бела грива. Ой, сподобалася, ой, сподобалася мне тая девчина. Ой, сподобалася, ой, сподобалася мне тая девчина. Мне тая девчина, як я лишенька. Ой, падай, девчина, ой, падай, девчина, на коня ручаньку. Ой, падай, девчина, ой, падай, девчина, на коня ручаньку. Руки не падала, три слова сказала.
Маргарита Левчук! Сержук Довгушев. Дякую. Дякую, що з нами співали, дружинчики. Дякую. Завтра, приходь завтра. Завтра все будет. Потому что что? Потому что красная зелень. Заранима. Ну что ж, я хочу для вас виконати яшчэ один прекрасный твор нашага беларускага сучаснага кампазітара Константина Яськова на вершы Рыгора Барадуліна «Маленне за Беларусь». Гэты твор кампазітар напісаў адмыслова для мяне некалькі месяцаў таму. І ў гэтым месцы гэтая музычная малітва фактычна сакралізуецца, і мы спадзяемся, што гэта дапаможа нашай краіне. Дапаможа, каб добро перамагло зло, і Беларусь стала вольнай. Жыве Беларусь! Пошли, Беларусь, ласка.
Дякую. Беларусь будзе вольнай. Жыве Беларусь! Наступны твор, песню, гімн я прапаную спяваць разам. Бо гэта сапраўдны наш гімн, наша пагоня.